Покайо! Собаче життя. Цікаво, де сьогодні Покайо? А ось і ти. Вітаю, Покайо. Не Покайо. Не Покайо? Божухна. Ну, коли ти не Покайо, тоді хто ти? Кра? Ви розумієте, кого дає Покайо? Кашку. Йону дає качку. Правильно, ти вдаєш качку. Правда, Покайо? Як весело. Що такое? Ён хоче, каб ми всі разом прикинулися качками. Ну, а чому би не? Як вам ідея? Давайте разом станем качками. Ну, гэта дакладна было вельмі весела, Покайо. Не! О, ты ўсё яшчэ не Покайо. Тады хто ты цяпер? О, думаю, я зразумеў. Цяпер ты ўдаеш слана. Што ты сказаў? А, хочаш, каб мы таксама ўдавалі сланоў? Ну, чаму бы не? Давайте ўсе прыкінемся сланамі. О, ага! Набліжаецца нехта, хто ведае ўсё пра слановае жыццё. Гэта таксама было вельмі весела, Покайо. Ты ўсё яшчэ не Покайо? І хто ты тады? О, здаецца, я ведаю, каго ты ўдаеш цяпер. Ці хтосьці з вас ведае, кім цяпер стаў Покайо? Собакам. Так, правильно. Покайо удае собаку. Давайте все разом прикинемся собаками.
Бедная Лула, ты застрамила собі лапу? О, так, погляді, Пакайо, у лапі стрэмка. Мне здаецца, сабака не зможа дапамагчы са стрэмкай. Але думаю, што ведаю, хто можа дапамагчы Луле. Напэўна, хтосьці, хто мае рукі і хто любіць дапамагаць сябрам. Пакайо! Пакайо дапаможа Луле. Ну што, качка? У сэнсе слон. Ці сабака? Не, Пакайо. Так, удаваць іншых весела, але часам няма нічога лепшага, чым быць сабой. Віншую Пакайо, который застаўся Пакайо. Бывайце, да сустрэчы! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Яўгену Бараноўскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Лявону Спірыдонаву, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!